другі, кажучы: іншых ратаваў, няхай уратуе сябе самога, калі ён Месія, выбраны Богам. Таксама жаўнеры здзекаваліся з яго, падыходзілі і падносілі яму воцат, кажучы: калі ты, кароль юдэйскі, уратуй сябе самога. І быў над ім надпіс: гэта кароль юдэйскі. Адзін з павешаных злачынцаў зневажаў яго, кажучы: калі ты, Месія, уратуй сябе і нас. А другі ў адказ дакараў яго і казаў: ты нават Бога не баішся, хоць і сам асуджаны на тое самае. Мы асуджаныя справядліва, бо за тое, што зрабілі, атрымліваем. Ён жа нічога благога не зрабіў. І сказаў: Езу, узгадай мяне, калі прыйдзеш у сваё валадарства. Езус адказаў яму: сапраўды, кажу табе, сёння будзеш са мной у раі. Гэта слова Пана. Прощаем деток, да? Слухайте, калі нехта з вас, хто з вас вучыць у школе ўжо гісторыю? Хто вучыць? Пачалі, ага. Гісторыю сусветную, гісторыю Беларусі, з которой вучаць, да? Ведаеце, калі альбо вучым гісторыю, альбо чытаем кніжкі, альбо глядзім нейкія фільмы, кіно, правда? У нас у гісторыі ведаем гісторыі нашай краіны, былі розныя каралі. В гісторыі іншых краін былі каралі, цары, імператары. Ведаеце якога-небудзь імя якога-небудзь караля? Рагвалод. Рагвалод, малайчына. А які яшчэ з нашай гісторыі ведаем каго-небудзь? Вітаўт, Альберт, Міндоў. Ну, гэта будзеце яшчэ вучыць. Але ведаеце што? Сёння каралёў замянілі хто? Мало каралёў, да? Але хто цяпер камандуе дзяржавамі? Мэры гарадамі яшчэ хто у нас ёсць? Прэзідэнты яшчэ хто ёсць? Депутаты, міністры, правда? Але ёсць такія краіны, хлопцы, ёсць такія краіны, которых до сённяшняга дня ёсць каралі ці каралевы. Давайте зараз з вами спробуем погуляць у гульню. Ну, это больш для тых, хто вучыць геаграфію, але можа здагадаецеся. Ці хто? Это я буду казаць імя караля, а вы паспрабуйце згадаць, з якой ён краіны. Можа, як падказку скажу вам таксама сталіцу, калі не будзеце ведаць. Ёсць сёння кароль, ён таксама нармальна правіць краінай. Яго завуць Філіп VI. Яго бацька быў Хуан Карлос. Падказваю, сталіца гэтай краіны Мадрид. Не ведаем такой? Не праходзілі. Ёсць такая краіна, хто там, футбол гуляюць, Барселона, Реал. Іспанія. Малайчына, Іспанія, кароль Філіп. Ну, ёсць одна каралева вельмі старая, я ведаю увесь свет, ну, уже без Элязар, без падказки. Королева Англії. Королева Англии, малайчына, а зовут яе... Вікторія. Не, Елизавета другая зовут. Королева. И ёсць яшчэ у нас один император сёння. Прикиньте, сёння есть император. Яго зовут, калі я не помыляюся, Нахимото. Нахимото. Подказка, столица, это маленькая краина, остров, столица Токио. Вот такая. Там самые вузкие вочы у людей, кто там живет. Японія. Малайчына, Японія. Ёсць імператор сёння, бачыце? 21 стагоддзе. А ёсць один такі король, кого завуць, постараюся не сковеркаць імя, по имени можете здогадаться, з якой ён краіны. Завуць Саул ибн Абдулла Иль-Саид. Саудовская Аравия. Малайчына, здагадаўся. Саудовская Аравия. Арабская краіна. Бачыце, ёсць краіны, у якіх ёсць каралі, імператары. Яны дзе маюць уладу? Над кім, як вы думаеце? Над кім камандуюць гэтай каралі? Хто ім падпарадковваецца? Каралю Гішпаніі. Кароль Гішпаніі можа камандаваць нами, беларусамі?
А кім може камандаваць? Испанцы. Іспанцамі. А імператор Японіі можа, кім ён камандуе? Японией. Японія, малайчына. А скажите, хто-небудь з вас бачыў калі-нибудь жывога караля? Ну, так, жывую. А хто з вас, можа, бачыў калі-нибудь якога-нибудь прэзідэнта, ці нашага, ці нейкай іншай краіны? Ужывую, да? Ну, ось уже бачылі пару чалавек. А скажите, ёсць, хлопцы, скажите такое пытанне. Ёсць адзін кароль, якога вы 100% бачылі? І не раз. Бог. Бог малайчына. Як завуць гэта караля Бога нашага? Як завуць? Сёння свят. Иисус. Езус Христос, малайчына. Это кароль, якому падпарадкоўваецца не толькі там Іспанія, Японія, ці Саудаўская Аравія і Беларусь. Весь мир. Яму падпарадкоўваецца увесь свет. І скажыце, вось калі вы чуеце пра каралёў, ці бачыце прэзідэнтаў, розных міністраў, мэраў, хто камандуюць краінамі, гарадамі, ну з чым яны асацыююць? То есть, якія атрыбуты, што ёсць асаблівага, дзе яны жывуць, як, што яны робяць, што павінна быць у кожнай каралі? Яны жывуць в багатых домах. У дамах нейкіх каралей у палацах гэта называлася. Што яшчэ павінна быць? Они правят край. Правіць краінай, што яшчэ павінна быць у кожнага уладара, каб мець уладу? Хлопцы гэта павінны ведаць. Што павінна быць у кожнага караля, начальніка, каб кіраваць краінай? Деньги. Грошы, ну так. Але каб камандаваць, што запэўнюе улад? Разрешение. Дазвол. Ну не калі кароль атрымоўвае. Ну, это з людзей складаецца. Падказка армія, войска. Правда? Держава, малайчына. Ну, тэрыторыя, которой ён правіць, правда? А што у каралёў старажытных было, што адрознівалася? Якія знакі знешнія? У них были короны. Корона, раз. Што яшчэ у караля магло быць? Золото. Одежда. Адзенне прыгожае. Драгоценных камней. Камяні яшчэ што ў руках мог трымаць? Вкусная еда. Ну, напэўна. Армия. Армія, напэўна, была. А на чым сядзіць кароль? Ну, не крычым. На троне. На троне. І ведаеце, ёсць у нас кароль, пра якога мы казалі, які камандуе ўсім светам. І яго завуць Езус Христос, правда? А скажыце, а ў Езуса Христа ёсць багатыя палацы, армія, прыгожыя адзенні? Нет. Нема. А чым Езус адрозніваецца? Якім? Дзе трон Езуса? Ну? Он добрый. Милосердный. Милосердны. Справедливый. Справядлівы. А Езус захоплівае нейкія тэрыторыі з войскам? Нет. А скажыце, у Езуса ёсць свой трон. І ён тут ёсць у касцёле. Я некалі задаваў это пытанне, вы адказвалі. Хто зможа паказаць мне гэты трон? Табернакуль. Табернакулюм — гэта тая скрынька, это месца, можна сказаць, не трон, але дом, палац, дзе жыве Езус. Трон, на якім сядзіць Езус. Дзяўчыны, трон, на якім сядзіць Езус. Хто ведае? Крыш. Крыж. Вось. Трон Езуса Христа. Это такі кароль, который за нас аддае сваё жыццё. І ведаеце, можа, у жыцці мы ніколі не сустрэнем караля. Можа, убачым прэзідэнтаў ці міністраў, можа, не убачым, это залежыць. Але з гэтым каралём вы можаце сустракацца. Вы армія Езуса Христа. Вы ягоныя міністры, вы ягоныя слугі, вы ягоныя начальнікі, воеводы розныя, кіраўнікі. І Езус Христос на вас вельмі разлічвае, каб вы дапамагалі яму уводзіць Божае валадарства на зямлі. Як вы думаеце, это лёгка ці складана? Цяжка ці лёгка быць міністрам Езуса Христа? Тяжко. Напэўна, цяжка. Это тое, што вы казалі, трэба быць міласэрным, добрым, прабачаць, служыць. Таму цяпер пастараемся, вось нас чакае адвент, будзем рыхтавацца да Божага нараджэння, пастараемся гэты час пражыць як сапраўдная армія, слугі Езуса Христа. Вяртайцеся на свае месцы.
Милованы, мы раз доўгі час фарміраваліся і да сённяшніх днях, і бо ўвесь свет так фарміруецца ў перакананні і вучаць нас, што найдасканальшая форма правлення — это дэмакратыя, з якой можна кіраваць. Нават у тых краінах, дзе няма монархічных, таксама робіцца выгляд дэмакратыі. І заўсёды слова каралеўства, імперыя мела нейкі такі негатыўныя асацыяцыі. Ці там Рымская імперія, мангольская розныя, асацыіравалася з нейкімі захопамі, з уладай абсалютнай, з нечым такім негатыўным, старажытным. Нават тут усе ведаюць фільм, ну не ўсе, но маё пакаленне і вышэй, напэўна, ведае, на якім выхоўваліся пакаленне «Звёздныя войны». Да? Там была імперія, которая была сімвалам зла. І паўстанцы, ці хто там іншыя, добрыя. У Божым разуменні, калі чытаем сённяшняе слово, разважаем сённяшняе Евангелие, бачым, што слово валадарства, каралеўства мае зусім іншае важнае значэнне, з якім звязана непасрэдна наше збаўленне. Найперш чуем у чытаннях, як да цара Давіда прыходзяць слугі, людзі, народ, і кажа: «Досыць нам Саула, мы хочам цябе, будь нашым каралём, цябе намасціў Бог». І што Бог пазней скажа: «Устанаўлю трон твайго валадарства, які будзе навекі, і з твайго потомства прыйдзе потомак». Это значыць, імперія Давіда будзе да канца жыцця. Не будзе дэмакратыі у Давіда. Цар Давід будзе царом, яго потомства да канца існавання свету. Это потомство Ізраіль, і цяпер мы, хрысціяне, наследнікі гэтага валадарства. Далей чытаем другое чытанне і чуем такія прыгожыя словы: «Бог вызваліў нас з-пад улады цемры і прывёў у валадарства умілаванага сына свайго». Бог прыводзіць у валадарства. І нарэшце, якое таксама трываць будзе навекі. І нарэшце, у Евангеліі Езус таксама гаворыць у катэгорыях валадарства, паміраючы на крыжы, размаўляючы, калі спомнім муку пана з Пілатам. Пілат пытаецца: «Ты кароль?» Кажа: «Так, маё валадарства не з гэтага свету». Езус часта функцыяніруе у катэгорыях валадарства. Што азначае Божае валадарства? Сёння мы святкуем Хрыста, валадара сусвету. Што гэта значыць? Па-першае, Божае валадарства — гэта не дэмакратыя, гэта не дыктатура ці не монархія ці нешта. Божае валадарства — гэта свядомы выбар. Это свядомы выбар кожнага чалавека. У старажытным касцёле, ці нават у сённяшнім касцёле, калі дарослыя людзі рыхтаваліся да хросту, яны называліся катэхумены, быў такі абрад, этап, адзін з этапаў, ён ёсць сённяшні таксама ў абрадзе хросту, які называўся вырачэнне ад зла і вызнання веры. Памятаеце той момант, калі ксёндз задае пытанне: ці выракаешся сатаны? Выракаюся. І ўсіх справаў яго выракаюся, ўсіх спакусаў. Ці верыш у Ісуса Хрыста? У старажытным касцёле ці ў падрыхтоўцы дарослага чалавека гэта быў асобны абрад. Калі чалавек свядома вызнаваў сваю веру, адракаўся ад зла, падпарадкоўваўся, выбіраў сабе цара, караля, як Давіда, і пасля гэтага яго дапускалі да ўдзелу ў святой імшы. Катэхумены маглі ўжо ўваходзіць у касцёл, маліцца да канца, не маглі яшчэ прымаць камунію, бо не былі ахрышчаны, але ўжо маглі ўдзельнічаць у святой імшы. У нас сёння можа прыходзіць хто хоча. І гэта быў важны момант, адкрывала доступ да Эўхарыстыі. Мы выракаемся сатаны, выракаемся свету, выракаемся ідалаў сваіх. Калі я не раблю такі свядомы выбар, калі ў маім жыцці не наступае момант, што я кажу: я хачу хадзіць не таму, што прывучаны да гэтага, не таму, што мне сказалі мае бацькі, ці ксёндз скажа, што трэба хадзіць, не таму, што так трэба, жонка прыгнала ці муж, але я раблю гэта са свядомага свайго выбару. Я ведаю, што гэта мне патрэбна. І без такога выбару немагчыма уявіць, што Бог будзе валадаром твайго жыцця. Я прымаю рашэнне, што веру, служу не з прымусу, але з унутранай патрэбы. Глядзіце, народ выбірае Давіда, Бог выбірае Давіда таксама. І Давід кажа Богу так, ён свядома згаджаецца на той лёс, які Бог яму дае. Это наш свядомы выбар Божае валадарства. Па-другое, Божае валадарства — это тое, што ўнутры нас.
Калі апостолы, мы недавно на гэтым тыдні чыталі Евангелие, калі апостолы ідуць з Езусам у Иерусалим, ён кажа, што прыйдзе Божае валадарства, і апостолы такім прадчуванні знаходзяцца, ну зараз нешта адбудзецца. Нейкая рэзкая перамена, рэвалюцыя, Езус там шчоўкне пальцамі і наступіць Божае валадарства. Чакаюць такой магіі. І часам мы, калі молімся, калі просім Бога аб нечым, альбо шукаем навяртання, таксама чакаем, што Бог зробіць нейкае цуда. І ўсё пачнецца па-новаму, ўсё будзе зусім інакш, як бы такая магія будзе. Это абсолютно не тое, што меў на ўвазе Езус. Езус кажа, Божае валадарства ўнутры вас. Яно ўжо тут, сярод вас і ўнутры вас. І ад нас, ад цябе, ад мяне, ад кожнага чалавека залежыць, ці гэтае Божае валадарства будзе развівацца, ці я буду яго нішчыць. Мы сваімі паводзінамі, сваімі учынкамі, сваімі выбарамі, сваёй верай перадусім, мы гэта Божае валадарства альбо развіваем, яно альбо расце, альбо падае і знікае, як знікалі розныя імперыі. Вера — гэта не чаканне, што Бог нешта зробіць. Это свядомая, пастаянная праца. Божае валадарства развіваю ў сваім жыцці. І Божае валадарства нараджаецца ў цярпенні. З Езуса, паглядзіце, насміхаюцца і Пілат. Езусу насміхаюцца Синедрыён, фарысеі, жаўнеры, нават злодзеі, которые віселі побач з ім. Калі нехта слухаў прамову ці глядзеў эту трансляцыю пахавання парэшткаў Каліноўскага, наш арцыбіскуп Тадеуш Кандрашевіч сказаў прыгожыя словы: з крыві нараджаецца еднасць. І народ таксама паўстае дзякуючы ахвярам на працягу стагоддзяў, і тады паўстанцаў, і падчас вайны, і многіх людзей, якія і кроў пралівалі за нашу радзіму, і сёння працуюць, можна сказаць, з крывёй і потам многія. Мы сваімі рукамі будуем нашу будучыню і наш лёс, наш народ. І Божае валадарства таксама будуецца сваімі рукамі, такім цярпеннем, працай. Цікава, што з Езуса каралём Езуса прызнаюць не ягоны народ, не габрэі. Фарысеі канфліктуюць з ім з-за таго, што ён называў сябе месіяй, прарокам. Але каралём з насмешкай, але Езуса называе Пілат, калі кажа, ты кароль. Ён кажа, маё валадарства не з гэтага свету. Пілат піша крыху, каб задзець, так закрануць, падкалоць і фарысеяў, піша, ты кароль юдэйскі. Езус Назаранін кароль юдэйскі на крыжы. Жаўнеры апранаюць сернюю карону і смяюцца. Кажуць, ты кароль. Не раз у жыцці. Ты, хто насміхаецца, это людзі не рэлігійныя, не габрэі. Падобна у нашым жыцці, калі я не пачну развіваць Божае валадарства ўнутры сябе, калі не буду над ім працаваць, можа, Бог будзе мне перашкаджаць. Дайду такого, што Бог будзе такой абузай, цяжкім каменем у маём жыцці. І людзі, я магу ў пэўным моманце свайго жыцця здзівіцца, што людзі няверуючы, далёкія ад Бога, ці безбожнікі, як мы можам называць іх, яны бліжэй Бога, чым я, который ў касцёле і ў веры з дзяцінства. Магу вельмі здзівіцца, калі я над гэтым Божым валадарствам не працую. І трэцяе, апошняе, што такое Божае валадарства? Божае валадарства — гэта служба. Ісус кажа, кожны з нас кароль. У Хрысце кожны з нас з'яўляецца валадаром. Быць каралём, уладаром, начальнікам, калі мы слухалі, што дзеткі адказвалі, это часта асацыюецца з пэўнай уладай, з пашанай, такімі почасцямі, якімі пэўнымі прымаем, першымі месцамі, прывілеямі. Сучасны уладар — гэта начальнік, дырэктар банку, кіраўнікі дзяржаў, розныя нашы кіраўнікі. Для вучняў гэта настаўнікі, для пацыента гэта лекар, для дзяцей бацькі, для парафіян ксяндзы, можа. Такія, хто мае ўладу, і што кажам, гэтым то жывецца добра. Ім добра, ім лёгка, яны могуць сабе дазволіць, ім жывецца весялей, ім жывецца хутчэй, больш, лягчэй. І толькі чалавек, які мае нейкую ці пасаду, ці кіруе нейкімі людзьмі, ці нават бацькі, настаўнікі ў адносінах да дзяцей, альбо чалавек, які мае кіруючую пасаду, ён ведае, прынамсі, з нечым адным тут не згодзіцца, калі не зусім. Што гэта не так. Гэта часта цяжкая праца, это часта пот, нервы, кроў. Это часта, што так як з Езуса сябе смяюцца,
сарказмы розныя твой бок кідаюць, пра цябе думку складваюць, што ты вось толькі лёгка жывеш і ты багацей і так далей. Насміхаюцца, цябе могуць ненавідзець. Чалавек, які мае пасаду, ён гэта ведае. І таксама павінен ведаць, што кожная пасада, і асабліва бацькі, выхавацелі, святары, урачы, той, хто ад асновы выхоўвае чалавека, яны павінны ведаць, што быць каралём — это значыць служыць і памерці на крыжы, аддаць сваё жыццё часам дарма. І часта, калі з нас так насміхаюцца, з нас праклінаюць, глядзяць на нас крывым вокам, як на Езуса, могуць апусціцца рукі. Навошта старацца, навошта імкнуцца, навошта працаваць, калі людзі злыя, кліенты несалідныя, дзеці непаслухмяныя, пацыенты пастаянна нешта патрабуюць, прафяне не такія і так далей. Можам апускаць рукі. Народ злы і так далей. Можам пускаць рукі. Але можна, варта ў такі момант падумаць, што нехта праз мяне, праз маю такую крывавую, цяжкую працу, хоць адзін чалавек можа прыблізіцца да Бога. І дзеля гэтага ўжо варта працаваць. Нават у сваёй працы, там, дзе я працую, дзе займаю пасаду, я магу некага прыблізіць да Бога. І дзеля гэтага варта працаваць. Зададзім сабе пытанне: для каго я кароль, для каго я валадар? Над кім я маю ўладу? І другое пытанне: а які я кароль, які я уладар? Ці гатовы аддаць жыццё для збаўлення маіх блізкіх і тых людзей, которые дадзены мне Богам. Аман.